Хей, геймерки і геймеры, вітаю вас на канале. Чацвёрты эпізод рэплейсту. У нас два бягучых квесту. Нам трэба знайсці бар і запцацку адшукаць для лекара. Так што на гэтым гэта такі план на нашу серыю. Бар, я так думаю, дзесьці вось там, дзе камароўка была. Бо мы тут ужо вось ёё, дарэчы, можа быць дзесьці тут, бо тут была Вераніка. А можа хтосьці з вас што-небудзь? Чёртаў дзед. Ну, варта вярнуцца пазней, усё яшчэ нічога тут не змянілася. Тут усё яшчэ чарга да Веранікі. Так, гэта окей, квесты нейкія наступныя нам пакуль што недасяжныя. Ну, трэба было перапэўніцца. Такс. Ну, давай, бар мусіць быць, напэўна, дзесьці тут, значыць. Так, давайце. Во, щось уверх виглядає як нейка... як нейкий клубешник. Такс. Fireball. Ну, это як бы це не зовсім бар. Так, некое... Тем место, где можно поесть. Ironwood, термопест. Мы уже обмерковывали это безглустое что-то. А ты, значит... Матріарх. Рыч, чувак, я на тебя уже зачекайся. Давай, покажи им, покажи. Это куди нам треба було ісці, але ми почали нейкі сайт-квесты рабіць. Я знайшоў гэтую зброю, яна разладзілася і зараз не працуе. І гэта значит твой прорыв, термопест, один зламаны пісталет нічога не зменіць. А ты не разумееш, я адрамантую пісталет, ён будзе спраўны, і тады... Што тады? Пойдзеш з пісталетам штурмаваць сцяну і зноў убаёдаеш увесь атрад? Табе, каб убаёдаць сваіх людзей у праспара нават пісталет не патрэбны. Тампест, выйдзе. Я толькі прэч. Рыч, так? Шкада, што табе давялося гэта бачыць. Это доброе, прыязнае месца, але ўсе мы перажылі немало цяжкасцей. Трымайся падалей ад гэтага хлопца, салага. Ён упарты, што той асёл і не бачыць далей свайго носа. У вас з Тэмпестам больш агульнага, чым табе здаецца. Табе, Ironwood, варта добра пра гэта падумаць. Я дапамагу табе, калі скончу працу. А пакуль што асвойся на вакзале і пачувайся як дома. Ага, окей. Так, здымачык. Характарыстыкі сцяны. Ай, чаму не пераклаць футу нармалёвыя адзінкі вымярэння? 600 футаў, 57 міль, 39 футаў, 27 цаляў. Окей. Так, пагаварыць з табой ці можна? Тэмпест, мабыць, і гарачлівы, але ў яго добрая душа. А пра гэтага другога паговорым. Ironwood заўсёды такі хмуры, ваўкаваты, раздражальны, смяротна змораны. Так. Але ён самы руплівы надзейны чалавек на ўсім вакзале. Яго мінулае вельмі цяжкі крыж, але ён трымаецца на нагах. Я магу даверыць Ironwoodu жыццё, як і кожны з нас. А што наконт словаў Тэмпеста? Чаму ты загадала Тэмпесту выйсці? Ён наўмысна казаў нешта нядобрае, жорсткае і балючае. Хлопчык яшчэ зусім малады, ён вырас тут, за сцяной. Ён ніколі не бачыў таго нашага жыцця. Ні выбару, якія мы мусілі рабіць, ні ахвяру, якія давялося прынесці. Але калі ты вынуся за сцяну, губляць ужо няма чаго. І можа пачынаць жыццё нанова, з палёгкай, правда?
Адпачні трохі, а пасля мы дапаможам табе знайсці новы дом. А ты, Айренвуд, що пра раду скажаш? Вы з матрыярхам тут галоўнае, правільна? На жаль, Тэмпест таксама. Мы рада, людзі нас абралі. Праўда, не тое, каб былі іншыя добраахвотнікі. Я кантралюю збор утылю і тое, што засталося ад горнай здабычы. Мы абменьваем знойдзеныя рэсурсы на ежу і лекі ў карпорацыі. Матрыярх сочыць, каб усе жылі ў згодзе з сабой і адзін з адным. А Тэмпест і ягоны атрад бароняць нас ад падонкаў, якія абадзяюцца па руінах старога свету. Тэмпест здаецца мне добрым чалавекам. Няхай цябе не зачароўвае ягоны юны запал. Хлопец ні чорта не ведае пра жыццё. І некаторыя ягоныя выбрыкі абышліся нам занадта дорага. Мая табе парада, Рыч. Паспрабуй не стаць ахвярай яго гульняў са смерцю. Менавіта гэтым мы збіраемся стаць. Мне трэба ісці. Ага, толькі не трапляю ў бяду. Менавіта гэтым. Дзіўная істота, я адчуваю невытлумачальнае жаданне назіраць за яе быццём. Так, Кассандра? Яна ўжо адчувае невытлумачальнае заданне з'есці як мага больш каменьчыкоў. Таму, калі вы яе адчулі, як яна мяўчыла, вы ведаеце, чаму. Так. Тэмпест, ведаеш, Рыж, кожны раз адно і то ж, кожны халера раз. Што адно і то ж? Што адно і тое ж? Усё, Айренвуд, матрыярх, яны ў мяне не вераць, яны ніколі не слухаюць. Насамрэч ім тульна там, дзе яны зараз. Яны, Рыж, занадта баязлівыя, каб зрабіць нешта такое, што мела б значэнне. Нічога страшнага. Яны мне не патрэбныя. Урэшце рэшт няма дзвярэй, якія нельга адчыніць. О, ёсць чалавек, які дапаможа. Не тое, што гэтае выкапне. Першая дзверы ў закавулку. Я буду там. Але спяша мне трэба трохі сцішыцца. Ідзі гледзь вакзал, Рычайка. Пазнаемся з новымі людзьмі. Прапануй дапамогу, зрабі ўражанне. Аднаму мы ўжо дапамаглі. Так, знайдзіце майстэрню Йо-Йо. Здольны адрамантаваць зброю чалавека жыццё ў завулку справа ад будынку вакзала. Так, просто глядзець вакзал. Какое тут майстэрня Йо-Йо. Жыве ў завулку справа ад будынку вакзала. Ну, тут трэба выйсці спачатку. Чамусьці квест у нас яшчэ глядзець. Вакзал, это вакзал такі. Ну, мы тут на вакзале ўжо як быццам бы ўсё аббеглі. Можа, па верхняму? Давайте па верху. Выйсці. Тут тоже был конец. Так, ну. Ну і там улева гэта да той дзяўчыны ісці. Давайте туда пойдем шукать этого Йо-Йо-никого мастера. Так, где я еще раз там жил? Справа от будинку вокзала. Завулок некі тут мусить быть. Завулок это только вось гэты. Мы уже 10 разов тут. 10, окей, 2 раза мы тут уже зайшли. Не водного разу нам сюда... А, не, да, дозволила. Так, нечто можно заскановать. Записка для Йо-Йо. О. Здарова, старые, прабач, гэтым разом не побачимся. Завтра раніцай зноў з'язджаю. Мы только что вернулись из рейду, добрались до
Міссуры. Здаецца, ўсюды адна і тая ж траса, блокпасты, каранцінныя зоны і жудасная экалогія. Карпараты эвакуявалі тое мястэчка, праз якое я табе казаў пару гадоў таму. Перасялілі ўсіх са сцяну і ператварылі горад у чортавы панельны завод. Але што скажу, я знайшоў здаровую на выгляд кукурузу. Не шмат, але ўжо нешта. Дык вось, можа зрабіць нешта накшталт гідрапоннай градкі. Паспрабую прарасціць насенне, нават калі вырасіць усяго некалькі катахаў. Хаця б дзеці пакаштуюць сапраўдны попкорн. А, канечне, наступствы ядзернай зброі. Гульня ніколі не была так актуальная, як сёння. І па ядзеркі па шыі. Що такое? Рыч. Дазволь пазнаёміць цябе з маім сваяком Йо-Йо. Наш сапраўдны тэхнічны чараўнік. Кеміць у павербанках, акумулятары ды іншых электрамагнітных, напэўна, штуках. Я тут чуў, Рыч, што ты хацеў паказаць мне нешта асаблівае. Так, вось пашкоджаная зброя. Яна патрэбна мне ў працоўным стане, каб вярнуцца. Усе мы пра гэта марым, прыяцель. Ха-ха-ха. Мо толькі твой пісталет нам і дапаможа. Давай сюды. Ага, мадэль новая. Але прынцып такі ж. Трымаць у рацэ небяспечна, але калі... Не, як некаторыя фразы, так яно вельмі хутка і павольна наадварот. Так, біасканер пашкоджаны і... Не, энергасістэма, вядома, пашкоджаны, але біасканер у парадку. Цікава, каб карыстацца ім у баі. Што там ужо скамунізіў? Асцярожней! Ні ўкола не ўмяла. Так і забіць нас можна. Пра што я? У мяне ёсць прататып кінетычнай шпулькі, якія карпорацыя не здолела скрасці. Яны выдатна заменяць энергасістэму. Але мяне турбуе стан батарэі. У чым тут у нас праблема? Пачакайце. Мы губляем прытомнасць? А, это нейкі флешбэк. У чым тут праблема? Я нічога не разумею. Мой сябр Адрыян у базе даных. Аператарка Сафініка. Але не даваў згоды на донарства. Напэўна, былася некая тэхнічная штука. Трэба... Гэта немагчыма, Рыч не памыляецца, але я праверу. Што, трэба щось націскаць? Што? Я думала, это флешбэк, але чамусьці мы тут... Мы як бы ва ўспаміне несем каву. Так. Вітаем. Вы ўвайшлі як Воран Марш Фонікс Інсайд Корп. Прыемнага дня, доктор Марш. Так, пашукаць Адрыяна ў базах даных Рыч, увайсці ў паштовую сістэму і выхад. Давайте пошту спачатку пачытаем. Адкрыць паведамленне ад Дзіна. Доктор Марш, наша каманда падрыхтавала вашу справаздачу для штогадовай прэс-канферэнцыі. Нагадваем, што ваша прысутнасць на прэс-канферэнцыі не абавязковая. Мы ўсведамляем важнасць вашых даследаванняў і не хацелі б вас непакоіць. Калі вы знойдзеце памылкі, звяжыцеся з намі як мага хутчэй. Дарагія сябры, на жаль, я не магу асабіста прысутнічаць на канферэнцыі. Аднак мне ўдалося ненадоўга прыпыніць працу, каб зрабіць некалькі заўваг наконт нядаўных падзей. Апошнім часам па нашай краіне распаўсюджваюцца спрошчаныя чуткі. Размовы пра жорсткія эксперыменты над целамі, прамысовае донарства і нават выкраданне запоўнілі сэрцы і розумы. Подлыя людзі спрабавалі сапсаваць рэпутацыю карпорацыі Фенікс ад першых яе дзён, і нікому гэта не ўдалося. Паліцыя ўжо выкрыла крыніцы чутак і арыштавала вінаватых. Як грамадзянін я хачу падзякаваць
ПДФС за заховання безпеки і парадку. Як науковець запевнюю вас, що річ працягває існувати виключно дзеля служення чоловіцтву. Любое донорство з'являється добраахвотним, а донори і їх сім'ї атрымліваюць годную кампенсацыю за дапамогу тым, хто апынуўся ў бядзе. З моманту запуску рыч у 1965 годзе карпорацыя Фенікс выратавала больш за 20 мільёнаў жыццяў. Дзякуючы вынаходніцтвам карпорацыі, эканоміка нашай краіны перажыла неверагодны пад'ём. Разам мы аднавілі і ўдасканалілі наша грамадства. Сёння магчымасць жыць у дабрабыце ёсць у кожнага гарадскога жыхара. У бліжэйшай будучыні боль, хваробы і пакуты застануцца толькі перажыткам нашага цяжкага мінулага. Як стваральнік рыч, я ўдзячны за магчымасць быць часткай самага гуманнага праекту ў гісторыі света. Дзякуй. Павагай, Стейсі, кіраўнік прэс-аддзела. Так, наступнае нейкае паведамленне. Уоррен, я знайшоў яшчэ адзін Стывенаў блок кода, нейкае старыя правілы каліброўкі і аўтарызацыі. Не ведаю, чаму гэта працягвае з'яўляцца ў логах лухта нейкая. Ён жа гадоў 15, як не з намі. Мо адбітак нейрапрофілю ці нешта такое. Пашлю Кевіна разабрацца. Не даймай яго. Шэфы патрабуюць, каб код быў чысцюткі і бяспечны. Можа, гэта наш сябар? Штосьці там накодзіў дзіўнага. Так, доступ да базы рыч. Доступ дазволены. Праверыць, ідзе праверка статусу. Адрыян Джеймс Кромвель. Дата нараджэння 24-56 года. Дакумент такі. Асноўны донар ныркі. Згода на донарства прыняць як добраахвотная. Статус зацвярджэння рыч. Прынята. Ну, то бок. По документах все было добраахвотна, а на справе не. Я толькі што спраўдзіў данные на штабе базе, тут няма ніякіх памылак. Адпраўляў адпрацоўку. Я не ўпэўнена. Софі, невялічкая парада. Пачынаць кар'еру з канфрантацыі не самая лепшая ідэя. Лепш за ўсё выконваць загады і працягваць сваю працу. Добра. Флешбэк. Чувак, усё нормально? Цябе раптам як накрыла. Я не магу растлумачыць, што здарылася, але цяпер са мной ўсё добра. Добра, ёё, што ў цябе для нас? Гатова. Новая энергасістэма зараджаецца кінетычнай энергіяй. Чым больш б'еш, тым... Тэарэтычна? Нам патрэбна практыка, чорт яе бяры. Вось. Карыстайся асцярожнай, памятай, у любых іншых руках яна выбухне. Таму і труба яго падалі ад... Пачынаем выпрабаванне. Давай, няхай пістоля праявіць сябе. Добра. Іх усё роўна хапае. Піпа манекене, каб назапасіць энергію, потым страляй. Так, атакі, контратакі, запаўняюць шкалу энергіі. На, памяшчаецца, прымяншаецца пры ўхіленні і бяздзейнасці ў баі. Націсніце R2, каб зрабіць магутны залп. Калі шкала з энергіі запомнится. Бенч. А калі мы 300 стрелов зробім, ці 300 этих, не кашук будем. Што прылады для забойства карпорацыі робіць. Але на гэтым, уласна, все. Без новай батарэі пісталет не будзе працаваць на поўную. Ты можаш зрабіць новую? Я аднойчы паспрабаваў, выбухнула падчас выпрабавання і адарвала яму руку.
Найбольш сумяшчальнай аказалася матрыярх, таму яна аддала сваю. Так, гэта было міласэрна, не тое слова. Матрыярх, панна хоць куды, дзеля нас і ў агонь, і ў ваду. Не паспрачаешся. Слухайце, здаецца, я ведаю, дзе ўзяць батарэю. З вінтоўкі дзядзькі Бэна. Старая штука. Але калі гэта вінтовачная батарэя, то магутнасць павінна хапіць. Стоп, то бок ты хочаш прабрацца ў тэрмітнік і скрасці галоўны скарб іхняга правадыра? Гэта вар'яцтва. І кажа табе гэта чалавек, якому хапае дурасці табе дапамагаць. Стары, ўсё будзе добра, няма лягчэй, ёсць план, ёсць вось гэты дзядзька, як... А я чамусьці думаю, што ты пасталеў. Сам рвешся ў пекла, хоць бы сябар даў дух перавесці. Вядома... Рыч, ідзі адпачывай. Да мяне, мой дом адсюль направа, я даганю. Хлапчук ніколі не зменіцца. Так, ёё, нам трэба таксама ад цябе. Спадзяюся, справа важная. Так, рэгулятар. Доктару патрэбен вакуумны рэгулятар, і ён папрасіў мяне схадзіць забраць яго. Гэты канавал зноў яго зламаў? Шкада. Вось, бяры, апошні. Скажы яму, каб лепей дбаў пра апарат для пералівання крыві. Правду кажу, ён гэтай машынай часцей карыстаецца, чым я літавальнікам. Дзякуй, ёё. Добра. Ты атрымаў, што табе трэба, цяпер ідзі і дай мне спакойна працаваць. Ой. Ось толькі чытаць, конечно, жах. Давайте пра яго мінула даведаемся. Як ты сюды трапіў? Перайшоў мяжу, разлаваў карпорацыю, нічога асаблівага. Гэта было за батарэй? Ага, адмовіўся прадаць ім патэнтныя правы, дык яны забралі сілай. Цяпер яны сілкуюць зброю маім акумулятарамі і збіваюць тых, каму павінны былі дапамагаць. Горай не прыдумаеш. Окей, пойдем да доктора. Так, такі вось рэгулятор у нас. Так, настатнік. Там нам трэба вярнуцца да лекара. Што агледзець вакзал. Які могуць памагчы мои... Ну, мы ўжо як быццам бы там паспрабавалі ўсё. Адзінае, каля дзяўчынкі з аўтаматамі направа, напэўна, можна схадзіць. Пачакайце ў доме. Ну, спачатку да лекара, зараз, значыць, пойдзем. Ой, а што тут можна выкарыстаць? Вітаем, жадаем прыемнага дня. Прывяць апошнія навіны. Так, давайте, вось, хто хоча пачытаць, запаўсці там. Я ўжо, у меня першыць у горле. Падпольны чатнікі, нічога сабе. Трасса, я надумаюсь, мы паверым у назначэнне. Навошта тады столькі паліцыі? Мой знаёмы злабы кажа, што ім далі 2 тыдня аплачанага адпачынку, даволі значным. Яшчэ начная змена лабы знікла. Фенькі з іх, напэўна, ўсё вытрасуць. Мусім заведацца, хто са мной. Чал, закрой зяпу, посрацца захацеў. Там усё адчэплена. Здаецца, там нешта з Рыч, спадзяюся, жалезка нажлукцілася крыві і выбухнула. Ёлуп, не? Няма ніякай Рыч боўдзіла. Гэта прапаганда карпоў. Яны выкарыстоўваюць дзяцей. Ну ўсё, прыехалі. Ось, сябры, я даходзіла паесці. Пакуль камера была разладавальная, а потым я чамусь забыла ўключыць запіс. Вось мы пазнаёміліся з Веронікай. Яна спявачка, медсестра. Больш уже не спявае, бо карпорацыя адабрала ў яе гартань. Вось, яшчэ каханка Тэмпеста. Тут мы былі, паглядзелі пакой Тэмпесту, больше нічога не адбылося. Але вось Тэмпест нас запрасіў на некую вылазку, таму мы ідзем. Тут унізе спускайся на ліфце, цяпер гэта бяспечна. Цяпер
Ранее то бок не было. Так. Як цёмна. Чуваць толькі некую музыку. Ну вось гэтая машына. Нягледзячы на абмежаванне, гэта месца добра абсталяванае. Гэта захапляльна. Всё так. Парадак, мабыць, не бездакорны, але менавіта тут адбываецца цуд. Што аднаму смецце, другому скарб. А я больш за ўсё люблю нешта ламаць, каб нешта рабіць. Што да утульнасці, гэта праца Веронікі. Яна робіць з гэтага месца дом. Прыглядзіся, калі хочаш, я пачакаю. Давай, круху паглядзім. Гэта каб падтрымліваць маю улюблёнку ў добрай форме. Звычайна пасля нашых паездак ёй патрэбны пільны догляд. Мячы. Ёё кажа, што гэта называецца катана. Каб ёй яшчэ ручку нармальную, была б моя любімая зброя. Так, это ліфт. Люблю трэніравацца, калі ніхто не бачыць. Добры спосаб выпусціць пару, а мне гэта часта патрэбна. Ну ўсё. Паглядзелі гэтую бярлогу. Утульную. Тут. Толькі тут я сапраўдна адчуваю сябе сабой. Так мы скончылі. Гэты падарунак, які ты згадаў. Што гэта такое? О, табе спадабаецца. Гатовы? Та-дам! Што гэта? Даскланненне кірка. Найлепшая сяброўка шахцёра. Высокатэхналагічная і зручная. Я пазычу яе ў аднаго добрага чалавека, майго настаўніка. Не можа дачакацца, каб расколупаць тэрміцкі панцыр. Навошта мне кірка? Добрае пытаннішка, чорт яго бяры. На шчасце, у мяне ёсць план. Карацей, урываемся ў тэрмітнік, збіраем батарэйку ў дзядзькі Бэна і гатова, прасцей няма куды. Гучыць не надта падобна на добры план. Усё будзе добра, рыжыка. Калі ў цябе ёсць пытанні, пытай, калі не, заскоквай і паехалі. Правадыр тэрміту. Я думаю, што тэрміты нашы ворагі. Яшчэ якія, халера. Тады чаму ты думаеш, што іх правадыр дасць нам вітовачную батарэю? А ён не дасць. Дзядзька Бэн скончаны псіх, які размаўляе толькі праз гвалт. Тэрміту ён трымае ў жалезных рукавіцах, і яны пакланяюцца яму як богу. Так што забраць батарэю можна крыху складана, але няма нічога немачыннага, павер. Дзе знаходзіцца гэты тэрмітнік? Памятаеш, я казаў нешта пра Праспера? Так, матрыярх і Айронвуд за гэтага вельмі ўзбурыліся. І не кажы. Праспера была справа ўсяго жыцця Айронвуду, найлепшая вугальная шахта краіны. І ўсё паляцела ў пекла, літаральна. Ты сам бачыш, мы ідзем менавіта туды. Я гатова ісці. Думаю, я гатова ісці. Нарэшце, заскокваю машыну і паехалі. О, гэта было ў трэйлеры у адным з... Ну, дакладна вось гэты кадр, мне здаецца, я памятаю. А яна па рэйках ездзіць? Цікава. Так, кудысьці нас загружае. Пацук. Здаецца, будзе крыху больш складана, чым я думаю. Тэрміты абвалілі тунэль, каб заблакаваць уваход на базу. Нічога не зробіш, кідаем улюблёнку і ідзём пешу. Паўзем. Дакладней.
Так, сябры, дзякуй вам вялікі за прагляд. Мы скончылі частку 2. Частка, это 4-я серыя, але частка другая. Вось, будзем ужо ў наступным эпізодзе, наступнай серыі глядзець, што там за тэрмітнік і здабываць этую батарэю вам. Дзякуй вялікі за прагляд.